Калі памерла старая бібліятэкарка, Рына пайшла працаваць на яе месца. І гэта быў найшчасліўшы час. Бібліятэка размяшчалася ў старой кулацкай хаце, крактала ад халадоў і гарачыні, усё ніжэй асядаючы ў зямлю. У бібліятэку людзі прыходзяць па адным: самотны бібліятэкар і самотны чытач. Гэта зусім іншы від кантакту. Рына патрохі апускалася ў багну, пачала забаўляцца з людзьмі, калі хто даваўся ў знакі. Угледзеўшы Варэлю, якая яшчэ падаўсцела за гэтыя гады і стала падобна на вулей, Рына ў думках расхіляла жаўтлявае сала на спіне настаўніцы і бачыла яе хрыбетнік, кволы з востренькімі адросткамі на кожным пазванку. Пазванок чалавека нагадвае пастуховую дуду, 3 адросткі і круглы мех. Цісні на адросткі, слухай, як яны храбошчуць. Рына ішла за Варэляй, глядзела, як тая хапаецца за паясніцу і застывае, а потым праходзіла міма, глянуўшы на настаўніцу як мага больш выразна. Варэля моцна пастарэла, твар абсунуўся ўніз і пакрыўся бародаўкамі, не раўнуючы, як велікоднае цеста з разынкамі. Не было каму помсціць. Ніводзін чалавек не варты варожасці больш, чым на 5 хвілін.